Вітаю спадарства, эфір працягвае Белсадзум. З вами Сергей Пацасонны і цікавыя госці пра тэмы, якія хвалююць. Расповед з першых вуснаў. Беларускі ваяр раскрывае падрабязнасці, як іх батальён быў першым, што ўвайшоў у Курскую вобласць Расеі, што казалі палонныя расейцы і мірныя жыхары. Александр Лукашенко страшыць ядравай кнопкай. На каго разлічанае ягонае інтэрв'ю расейскаму прапагандысту. І чаму беларускія палітвязні не трапілі ў спіс на абмен, які склалі Захад і Расея. Размаўляем з вызваленым праваабаронцам Олегам Орловым. І самае цікавае, што адбываецца на Куршчыне, спадарства, варта пачуць з першых вуснаў. І ўжо цяпер на відэасувязі беларускі жаўнер, пазыўны Жэрар, камандзір аддзялення эвакуацыі бронетэхнікі, 225-й асобны штурмавы батальён. Вітаю вас. Вітаю. Жэрар, ведаю, што ваш батальён быў першы, які ўвайшоў на Куршчыну. Наколькі складана гэта было, як гэта аперацыя рыхтавалася, якія падрабязнасці можаце распавесці? Ну, много подробностей рассказать не могу, к сожалению. Могу сказать так, что операция прошла успешно благодаря хорошему планированию и хорошей проработке операции. А наколькі гэта выглядала з вашага боку складана, як у параўнанні да іншых аперацыяў? Ці уваходзілі як нож у масло? Вообще-то как заходили как нож в масло. Очень легко все прошло. Когда просто распланировало каждый шаг, каждое действие, и все выполняли задачи на 100% своих поставленные, то все получилось вообще просто великолепно. То есть, калі думаюць камандзіры, як усё правільна зрабіць, то вы, жаўнеры-выканаўцы, зробіце ўсё правільна. Так точно. Ці бралі палонных, і калі бралі, то як гэта выглядала? Да, брали полонных, очень много, их действительно очень много. За все время войны, вот именно на этом направлении, каждый день берется очень много пленных. Даже на полномасштабном наступлении на Херсонщине, Изюм, столько пленных не было, даже и близко. Пленные, по-моему, там что-то, за 2000 уже перевалило. Так, размова ішла пра 2500 нават, але цяпер гэта лічба можа і большая. Чаму гэтыя людзі неяк тлумачылі, чаму яны так лёгка здаюцца ў палон? Бо, па сутнасці, гэта ж ужо не акупацыя Украіны, гэта абарона ўласнай тэрыторыі. Да по причине, потому что командование их просто бросало, у них не было связи, у них не было поставки еды, воды. А после 3 дней, сидя там в посадке без воды и еды, ты начинаешь просто уже там по себе потихоньку умирать. И большинство людей просто принимали решение сдаваться. Ці таксама пра нешта большае атрымалася з гэтымі палоннымі паразмаўляць? Яны разумеюць, што насамрэч адбываюцца? С теми пленными, с которыми я разговаривал, по большей части были срочники. Они вообще, скажем так, к войне мало какого отношения имеют. Это дети от 18 до 23 лет, которые, скажем так, не хотели воевать и не собирались. По крайней мере, по их словам. Ці бачна, што гэта таксама проста дзеці, якія вельмі забужаныя тым, што з імі адбылося? Да, потому что там, скажем так, дети, они не дети, но они держали в руках автоматы и тоже стреляли, и когда наши штурмовые подразделения заходили, то в любом случае происходили боевые столкновения. И, соответственно, гибли солдаты ВСРФ. Гибли они много, потому что они были не обучены, не подготовлены, у них не было достаточно БК, они были, скажем так, изможденными, потому что у них не было ни воды, ни еды. Они погибали, и те, которые все-таки, скажем так, есть что-то в голове, они принимали верные решения и сдавались. А што тычыцца мірных жыхароў? Бо калі мы назіраем за карцінкай, якая даходзіць з Куршчыны, то яна вельмі моцна адрозніваецца ад той карцінкі, калі акупанты ўваходзілі, скажам, у Бучу, і тое, што яны там тварылі потым. Як мирные жыхары, те, кто застаўся, реагировали? Тех местных жителей, которых мы встречали, мы их в первые дни, кстати, я вот, допустим, и мое подразделение практически не видел, это уже там
на день 5-6 вот первых там местных жителей увидели, я вам скажу так, что ну, такое чувство, что мы все-таки действительно освобождаем украинские села. Потому что, ну, там, с хлебом и солью, конечно, не встречают, там, как многие там накручивают, но, по крайней мере, агрессии в сторону ЗСУ нет вообще. Агрэсіі ў бок ЗСУ няма, але пры гэтым таксама ў некаторых каментарах чуваць вялікая агрэсія ў бок уласных уладаў таго ж Пуціна. Ці гэта таксама чулі? Это правда, да. Они считают, что они вообще, ну, вот там бабулька была, с которой я разговаривал, она говорит, мы вообще братья, мы всегда дружили, вся эта война, это сплошная, типа, ошибка. Говорит, я с самого начала говорила, что все, ну, типа, нельзя так было поступать. Ну, вот такие речи. Ну, вот. Ну, большинство людей местных, которых мы встречали, они действительно, ну, настроены на то, чтобы даже быть украинцами. Вот, хотя там, на самом деле, много людей, которые разговаривают на тросянке, на украинской. Ну так, гэта таксама адчувалася. Калі пачалася курская аперацыя, Лукашенко раптам адгукнуўся і пачаў казаць пра тое, што трэба дамаўляцца. А вы што лічыце? Домовляться с кем? З Пуціным Кіеву. О чем? Ну, о прекращении огня или о окончании СВО? Ну, вот, все предложения Путина – это «отдайте мне все, а оставьте себе ничего». Это не переговоры, это ультиматум. Я считаю, что на данный момент, пока мы не дошли до Москвы, никаких переговоров быть и речи не может. Думаеце, што аж так дойдзе далёка курская аперацыя? Не знаю за Курскую операцию, но это мое личное мнение, что я думаю, что реально на самом деле нормальные переговоры на равных условиях будут только тогда, когда, не знаю, матами, наверное, нельзя, когда Путина возьмут за яйца. Будзем спадзявацца, што гэта здарыцца ў рэшце рэшт хаця б на заканадаўчым узроўні, калі не на вайсковым. Яшчэ маю такое пытанне, бо Расія неяк не адказвае пакуль яскрава на гэтую курскую аперацыю. Крэмль маю на ўвазе. Ці можа неяк Крэмль сёння адказаць, і калі так, то як? За это не скажу, я стараюсь за новостями не следить, тем более за российскими. Таксама гаворка ідзе пра тое, што ёсць пагрозы ядравым ударам. І Александр Лукашенко ў прыватнасці ў гэтым інтэрв'ю гаворыць таксама пра кнопку, якую хацеў бы націснуць. Ці пра гэта вы неяк размаўляеце там паміж сабой? Ну да, размовляем. Вот интересно, вот мы как раз вот такие, это интервью Лукашенко смотрели, то есть он там, ну не интервью, а запись это в телеграм-канале, и мы вот задаемся вопросом, а почему кнопка одна, а не 4? Что вы маете на увазе? Ну, с 4 сторон нападения. А, у гэтым на карте. Так. То бок павінен скіраваць адразу ў самыя розныя кірункі. Тут можна толькі жартаваць хіба ў гэтым сэнсе. Скажыце, калі я так разумею, што вы цяпер ужо не на Куршчыне, але аперацыя працягваецца, ці будзеце яшчэ вяртацца, ці можаце пра гэта казаць? Да, конечно, просто вот сейчас вот надо, у нас такая небольшая ротация, ребята одни приехали отдохнуть, мы сейчас один, ну, грубо говоря, там, сегодня-завтра отдохнем и потом обратно. Ну, работа нашего подразделения, она 24/7 без остановки. Дзякую за гэтую працу, пра якую вы кажаце, і да перамогі. Дзякуй за гэтую размову. Пазыўны Жэрар, беларускі жаўнер, камандзір аддзялення эвакуацыі бронетэхнікі, 225-й асобны штурмавы батальён на відэасувязі. Дзякуй вам. Прыглядаемся да Куршчыны і наступу збройных сілаў Украіны. Украінская авіяцыя пашкодзіла чарговы мост праз раку Сейм. Днём раней ЗСУ узялі 2 паселішчы на Куршчыне – Троіцкае і Апанасаўку. Спадарожнік фіксуе шматлікія пажары ў гэтым раёне. Паводле экспертаў, неўзабаве украінскія войскі могуць заняць тэрыторыю на захад ад Суджы. На фоне украінскага прасоўвання ў глыб Расіі Александр Лукашенко у інтэрв'ю тэлеканалу «Расія» зрабіў некалькі гучных заяваў пра сітуацыю ва ўкраіне.
Паводле Лукашэнкі Расія любым коштам вызваліць Курскую вобласць ад украінцаў. На ягоную думку, расійскую імперыю немагчыма перамагчы. Маўляў, Расія яшчэ нават не пачала ваяваць па-сапраўднаму. Дыктатар заявіў, што Амерыка намагаецца сутыкнуць Еўропу з Расіяй, каб самім пачаць вайну з Кітаем. Маўляў, наступ украінцаў на Курскую вобласць – гэта спроба падштурхнуць Расію на асіметрычныя дзеянні, напрыклад, на выкарыстанне ядравай зброі. І гэтую тэму абмяркуем з каардынатарам нашай візіі Вадзім Мажэйка на відэасувязі. Вітаю, спадар Вадзім. Вітання. Крэмль выкарыстоўвае Лукашэнку, ці ўсё ж такі Лукашэнка Крэмль, калі дае такія інтэрв'ю? Ён звычайна любіць казаць нешта такое, што прыемна суразмоўцу. Таму часам яго пазіцыі, мякка кажучы, гучаць вельмі па-рознаму і розныя акцэнты. Але, канешне, так, даючы інтэрв'ю такое важнае, можна сказаць, праграмнае расійскаму медыа, Лукашенко імкнецца сказаць тое, што як ён лічыць, будзе прыемна пачуць людзям у Кремлі. Пуціну, адпаведна, ён гэта і кажа. Вось так, як ён успрымае, ім спадабаецца, щоб яны хацелі б яго пачуць. І, адпаведна, так, канешне, у гэтым сэнсе Кремль атрымлівае ад Лукашэнкі тое, што яму патрэбна, то бок такую публічную лаяльнасць саюзніка, які падтрымлівае яго наратывы. Разам з тым, зразумела, што гэта не гульня ў адныя вароты. Лукашенко ж гэта робіць, зразумела, дзеля таго, каб ідэаголі ставіліся ў Крамлі, каб, адпаведна, і ў Крамлі казалі тое, што спадабаецца Лукашенку. Зрэшты, гэта такі тыповая гульня у хаварушнікаў, тым больш, калі адзін ад аднаго значна больш залежны, то ён зацікаўлены праяўляць ініцыятыву і падыгрываць. Пры гэтым ўсё ж такі ёсць іншы бок гэтага медаля, бо Александр Лукашенко традыцыйна спрабуе гуляць на два франты, але ў гэтай сітуацыі, калі пагражаеш захаду ядравай кнопкай, то хіба не надта атрымаецца. Ядерная зброя тут Лукашенко, канешне, працягвае свой такі блеф на украінскай тэме. Сказаў, ён спрабуе паказаць сабе значна больш акторным, чым ён рэальна ёсць. Казаць быццам бы ён вырашае змяненне ядернай зброі. Насамрэч, гэта, канешне, не так. Пуцін нікому не аддасць кантроль над сваёй ядернай зброі. І нават калі праўда, што яна размешчаная ў Беларусі, пры гэта няма пакуль ніякіх канчатковых доказаў, але нават у такім выпадку ядерная зброя гэта ж не фізычная дубінка. То бок тое, што яна ёсць у табе недзе фізычна побач, не значыць, што ты можаш яе запускаць і такое вырашаць. І, канешне, калі, край Божа, Пуцін сапраўды вырашыць скарыстацца ядернай зброяй, дакладна ён не будзе цікавіцца меркаваннем Лукашэнкі. Таму Лукашенко проста спрабуе скарыстацца гэтым момантам, каб узняць свой статус, што быццам бы важна з ім размаўляць, бо быццам бы ён таксама ядерная дзяржава. Бо, канешне, на вялікі жаль, пасля кейса Каддафі усе дыктатары ў свеце зразумелі, што менавіта ядерная зброя – гэта гарантыя дыктатарскай бяспекі. Усе бачылі, што ёсць з Каддафі, усе бачаць, як зараз ёсць з Кімам. Адпаведна, кожны дыктатар хоча быць на месцы Кіма, а не Каддафі. Ну, а паколькі сваёй ядернай зброі у Лукашэнкі, відавочна, няма і не будзе, то яму застаецца захоўваць добры твар пры так сабе картах на руках і вось так сабе паводзіць, быццам бы ён кантралюе ядерную зброю Расіі. Кажа каардынатар нашай візіі Вадзім Мажэйка. Дзякуй, спадар Вадзім, за гэты каментар. 11 беларусаў і 1 украінец атрымалі абвінавачванне ў тэрарызме, здрадзе дзяржаве і ў парушэнні яшчэ 9 артыкулаў крымінальнага кодексу. Менскі гарадскі суд пачаў разгляд справы наконт падрыву расійскага вайсковага самалёта ў Мачулішчах. Абвінавачаны ў дыверсіі грамадзянін Украіны Мікалай Швец вярнуўся на радзіму яшчэ ў чэрвені ў межах абмену палоннымі, а затрыманыя беларусы вінавацяцца толькі ў датычнасці да дыверсіі. Паводле прапагандыстаў яны здавалі кватэру ці падвозілі Швяца. Іншыя тэмы ў аглядзе. Імаверна, судзяць ксяндза з пружанаў Паўла Ярашевіча. Хрысціянская візія паведамляе, што яго затрымалі яшчэ ў пятніцу і ўсе выходныя ён правёў у ізалятары часовага ўтрымання. Павел Ярашевіч – пружанскі дэкан і пробашч мясцовай парафіі ў небаўзяцця на свяцейшай Панны Марыі. Прычынаў затрымання не паведамляюць.
Загарэўся стэрлітамакаўскі нафтахімічны завод у Башкірыі. У выніку падрыву трубаправоду на тэрыторыі заводу пацярпелі 3 асобы. МНС Расіі называе прычыною падрыву разгерметызацыю з наступным гарэннем газу. Дагэтуль гарыць нафтабаза ў Пралетарску ў Растоўскай вобласці. Украінскі беспілотнік атакаваў яе 2 дні таму. Тушыць базу адпраўлены ўжо 3-й пажарны цягнік. У самім Пралетарску ўведзены рэжым надзвычайнай сітуацыі. Ахвярамі атакі сталі 18 асобаў. 4 гады таму сілавікі забілі жыхара Берасця Геннадзя Шутава. Адбылося гэта падчас мірных пратэстаў. 11 жніўня ўвечары лукашэнкаўскія вайскоўцы пачалі зачыстку. Бегалі па дварах, збівалі людзей, здзяйснялі затрыманні. Менавіта тады прагучалі 2 стрэлы. Адна куля трапіла ў галаву Шутава. Мужчына памёр 19 жніўня ў менскім вайсковым шпіталі. На месцы ягонага забойства паўстаў стыхійны мемарыял, куды неабыякавыя беларусы неслі кветкі і знічы. Але сілавікі знішчылі і яго. 33 гады таму пачаўся так званы жнівеньскі путч. 19 жніўня 1991 года Дзяржаўны камітэт надзвычайнага стану паспрабаваў адхіліць ад улады колішняга прэзідэнта СССР Міхаіла Гарбачова. Дзеля гэтага чальцы камітэту ізалявалі самога Гарбачова і ўвялі войскі ў Маскву. Ім супрацьстаяў прэзідэнт РСФСР Барыс Ельцын і жыхары Масквы. У выніку ўжо 21 жніўня путч скончыўся паразаю камітэту. З гэтага моманту пачаўся распад СССР. Тэма вызвалення беларускіх палітвязняў адна з галоўных для дыскусіяў у беларускім грамадстве. Асабліва вострая яна загучала пасля нядаўняга абмену вязнямі паміж Захадам і Расіяй, у які не быў уключаны ніводзін беларускі палітвязень. Гарачым гэтае пытанне робяць і апошнія дзеянні ўладаў, якія ў ліпені і жніўні вызвалілі некалькі дзясяткаў палітвязняў, але прынамсі 1376 асобаў несправядліва застаюцца ў няволі. На гэтую тэму мы паразмаўляем з расійскім праваабаронцам з таварыства «Мемарыял» Олегам Орловым. Ён акурат трапіў у абменны спіс паміж Расіяй і Захадам і быў вызвалены 1 жніўня. 70-гадовы сябра «Мемарыялу» Олег Орлоў быў пакараны 2,5 года калоніі агульнага рэжыму. Яго абвінавацілі ў дыскрэдытацыі расійскага войска за антываенны артыкул. На судзе Орлоў назваў рэжым Уладзіміра Пуціна фашысцкім. Орлоў дэманстраваў падтрыманне беларускім палітвязням. У прыватнасці ён прыязджаў у Беларусь на суд над Алесем Бяляцкім, але яго не пусцілі ў залу суда. І ўласна гаспадарства былы, на шчасце, палітвязень, праваабаронца Олег Орлоў на відэасувязі. Здравствуйте, Олег. Добрый день. Буря эмоций после обмена в белорусском обществе. Почему не смогли или, может быть, не захотели обменять также и белорусских политзаключенных? Возникают вопросы. А вы что думаете? У меня такие же вопросы. Почему в этом списке не было ни одного белорусского политзека? Хотя Белоруссия явно была включена в этот обменный процесс, потому что немецкий гражданин был освобожден, который был приговорен к смертной казни. Понимаете, ведь мы понимаем, что главные, кого меняли, это были прежде всего не политзеки российские, а немецкие граждане, граждане Америки, которых надо было вызволить из тюрем или спасти вот от смертной казни. Ну а мы, российские политзеки, были, скажем так, прицеплены к этому паровозу основному в качестве прицепных вагонов. Почему в этом процессе не оказался ни один вагон с белорусскими политзеками, не знаю, ответ у меня нету. Может быть, только дело в том, что Красиков интересовал именно он, Путина. Да, все остальные там хакеры, там шпионы наши, они его интересовали меньше всего. А вот Красиков, и лично Красиков, был для него важным, для него такой приз был.
Вот. И ради него вот он был готов пожертвовать чем-то. Если ради него Путин был готов пожертвовать чем угодно, почему тогда не включили и белорусских политзаключенных? Ведь что, получается, белорусская повестка, может быть, для мировой общественности не такая существенная? Не знаю, я повторяю, мне это непонятно. У меня вообще очень много вопросов к списку на обмен. Почему оказались одни, а не другие, как оказался я там, хотя не должен был бы быть в этом списке, кто составлял списки. И в частности, вот этот важнейший вопрос, может быть, один из главных, почему не было ни одного белорусского политзека. Правда, недоумение у меня все это вызывает, да у всех это вызывает очень большое. Можете ли вы как-то сейчас продолжать работу в этом направлении, чтобы повлиять на освобождение белорусских политзаключенных, или это достаточно сложный процесс? Любой процесс обмена, понятно, что это достаточно сложный процесс. А могу ли я как-то повлиять именно на помощь в освобождении белорусских политзаключенных? Не знаю. Для начала должен быть сам процесс хоть какой-то начаться, повторение что-то или возобновление того процесса. Дело будущего. Поживем, увидим. Понятно, что для всех, для нас, тех, кто освобожден, вопрос продолжения процесса такого очень важно. И белорусские политзаключенные, конечно, там будут стоять как один из важнейших вопросов. Я мало себе представляю, как режим Лукашенко может существовать без посадок. Посадки и политические репрессии – основа этого режима, так же, как и основа путинского режима. Надо и можно требовать прекращения посадок, можно требовать освобождения политзаключенных. Но по большому счету, пока эти режимы существуют уже в том виде, в котором они сейчас, скажем, законсервировались и закостенели, уже фактически в фашистском виде, то вряд ли можно ожидать прекращения политических репрессий. Можно ожидать их снижения некоторого уровня, увеличения, в зависимости от обстоятельств. Но политические репрессии будут продолжаться, к сожалению. Вы сравниваете оба эти режима, и тогда у меня возникает вопрос, а изменения в Беларуси возможны ли без фундаментальных изменений в России? Боюсь, что нет. То есть получается, что здесь мы в одной связке? Да, конечно, слушайте, вряд ли бы режим Лукашенко удержался бы на фоне тех действительно массовых, сильных процессов, да, протестов, которые тогда охватили Беларусь. Не думаю, что он бы удержался без помощи, как говорят, старшего брата, да, старшего диктатора. К сожалению, именно эта помощь и понимание Лукашенко, что его оттуда поддержат, и недаром он тогда обратился за такой помощью, только это его удержало, я думаю, власть. Спасибо вам. Былы палітвязень, праваабаронца Олег Арлоў на відэасувязі. Дзякуй вам. На гэтым у мяне ўсё. Дзякуй за сёння. Сергей Пацасонны. Добрага вечара. З Белсатам. Да сустрэчы ў эфіры.